крылатых ракетах Х-69, якімі Расія б'е па Ўкраіне, выкарыстоўваюць вырабленыя ў Беларусі кампаненты. Гэткую заяву зрабіў Андрэй Ермак, кіраўнік офісу Владимира Зеленскага. Раней беларускі расследавальніцкі цэнтр паведамляў, што Менскі інтэграл прадае ў Расію мікрасхемы для вырабу ракетаў і кіраваных авіабомбаў. У эфіры «Аб'ектыў» з вами Юлія Лабанова. Вітаю і сёння ў выданні. Дэлегацыі США і Расіі завяршылі перамовы ў Эр-Рыядзе. Ці вызначылі яны шляхі для замірэння ва Ўкраіне? Пока цель-то уговорить Россию на какие-то вещи, скажем так, чтобы в принципе была логика в этом разговоре. Паляванне на дармаедаў 2.0. Шукаць незанятых у экономице будзе милиция. Сейчас идет такая массовая рассылка писем с райисполкомов непосредственно, то есть тем людям они проверяют списки, кто где работает, кто где нет. Камандуючы лівійскай нацыянальнай арміяй прыляцеў у Менск сустрэцца з Лукашэнкам і заявіў пра жаданне стратэгічна супрацоўнічаць. Супраца паміж рэжымам Лукашэнкі і генералам Хафтарам найперш звязана в плашчыне бяспекі, в плашчыне вайсковых узбраенняў. Пашырэнне супрацы, механізмы кансультацыяў і нармалізацыя адносінаў. Такімі дыпламатычнымі фармулёўкамі апісваюць першыя перамовы паміж ЗША і Расіяй іх удзельнікі. У той жа час сусветныя медыа ўжо пачалі публікаваць інсайты пра рэальныя тэмы, якія абмяркоўвалі дзяржсакратар ЗША і міністр замежных справаў Расіі. Пра што вядома на гэты момант, распавядзе Антон Бяздольны. Расія і ЗША дамовіліся пачаць працэс урэгулявання канфлікту ва ўкраіне і прызначыць высокапастаўленых прадстаўнікоў. Такі вынік сустрэчы ў Эр-Рыядзе агучыў міністр замежных справаў Расіі. Ён не хавае, што асноўнай мэтай перамоваў было зусім не заканчэнне вайны ва ўкраіне. Была большая заинтересованность в том, чтобы снять искусственные преграды на пути развития взаимовыгодного экономического сотрудничества. Для того, каб пакласці канец любому канфлікту, усе бакі павінны пайсці на саступкі. Мы не збіраемся вызначаць, якімі яны будуць. Мы, вядома, не збіраемся весці перамоваў сёння або на прэс-канферэнцыі. У той жа час, паводле інфармацыі тэлеканалу Fox News, на спатканні ў Саудаўскай Аравіі узгаднілі трохступенчаты план замірэння. Паводле плану пасля спынення агню ва ўкраіне мусяць прайсці прэзідэнцкія выбары, і толькі пасля гэтага мірныя перамовы. Лаўрову назваў гэту информацию фейком. Очень странно, если Америка приедет просить провести выборы, при этом не попросит провести выборы у России, свободные. Естественно, свободные, демократичные, со всеми кандидатами, с доступом к СМИ, с освобождением всех политзаключенных, с возвращением иммигрантов. А наоборот, почему-то Украину. Таких оснований Украина точно не видит. І такого вмешательства в свои внутренние дела, естественно, допускать не будет. Сярод пацверджаных тэмаў перамоваў аднаўлення ў поўным аб'ёме штатаў амбасадаў у Маскве і Вашынгтоне, прапановы расейцаў супрацоўнічаць у арктычных праектах і сустрэча Пуціна і Трампа. Паводле інфармацыі медыяў, яна адбудзецца ўжо на наступным тыдні, хаця расійская делегация гэта адмаўляе. Почему раньше с Путиным это не совсем так? Он встретился сначала с Зеленским, просто встретился еще в Париже, в Нотр-Даме с Зеленским, и после этого, выйдя, он сказал: я пообщался с Зеленским. Я, с удивлением узнал, что Зеленский готов к переговорам, что Зеленский понимает, о чем надо разговаривать. Осталось мне уговорить Путина. На сустрэчу адмыслова не запрашалі ні Украіны, ні прадстаўнікоў еўразвязу. Таму напярэдадні спаткання ў Эр-Рыядзе прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон правёў тэрміновую сустрэчу з лідарамі найбуйнейшых краінаў Еўропы і кіраўніцтвам НАТО. Аднак адзінства Еўропы прадэманстраваць не ўдалося. Прэм'ерка Італіі дэманстратыўна спазнілася, канцлер Нямецчыны пакінуў сустрэчу раней, а кіраўнік польскага ўраду Дональд Туск заявіў, што ніякіх абавязковых пастановаў не прынялі. У Європі нема сьогодні лідерства, Європа, яна, як кажуть, нема у них адзінства. І гэта паказвае цалкам негатоўнасць да тых выклікаў, якія сёння Еўропа сустракае. Перад парыжскім саммітам газета «Washington Post» паведаміла, што краіны еўразвязу разглядаюць адпраўку ва ўкраіну да 30 тысячаў вайскоўцаў. 16 лютага пра гэта публічна гаварыў брытанскі прэм'ер-міністр. Але на парыжскай сустрэчы супраць ідэі выступілі Нямецчына, Польшча ды Іспанія. Шмат такія краіны не гатовы ваяваць. Яны гатовы дамаўляцца з Пуціним об умовах
сваёй таксама капітуляцыі, то бок мы бачым, што без амерыканцаў, без Амерыкі Еўропа не баяздатна. Візіт Уладзіміра Зяленскага ў Саудаўскую Аравію, які планаваўся на заўтра, прэзідэнт Украіны перанёс на сакавік. Антон Бяздольны, Белсат. Сёлета ў студзені валавы ўнутраны прадукт Беларусі вырас на 3,7% ў параўнанні з аналагічным перыядам летась. Паводле звестак Белстату, у цяперашніх цэнах ён складае крыху больш за 20 мільярдаў рублёў. Аднак паводле галоўнай рэдактаркі праекту «План Б» Ольгі Лойкі гэтыя паказнікі прыкметна ніжэйшыя за прагнозы ўраду Беларусі. Есть небольшое замедление, есть небольшое недовыполнение по сравнению с годовым планом. Планируется 4, сейчас 3,7. Вроде бы не критично, тем более, что начало года. Но надо смотреть, за счет чего это снижение. Да? Ключевой параметр, который всегда позволял ВВП расти, основная точка роста – это промышленное производство. Оно упало заметно, его темп просто замедлился значительно сильнее, всего 2,9% в январе. Нет каких-то факторов, которые должны в ближайшее время улучшить, допустим, экономику нашей нефтепереработки. Вот. Ну, собственно, с ценами на калий то же самое. Нет точек роста, в этом проблема. А так 3,7 – это пока неплохой результат. Цяпер дапамагаць падаткавікам папаўняць бюджэт будуць сілавікі. На загад кіраўніка МУС дзяржаўныя службоўцы актуалізуюць базу звестак працаздольных асобаў, не занятых у эканоміцы. У Менску паводле спісаў правядуць рэйды і, цытата, удасканаляць заканадаўства. Асаблівая ўвага да асобаў, якія працуюць за мяжою. Пра рэфармаванне ўведзенага 10 гадоў таму дэкрэту нумар 3 Юлія Цяльпук. 4,5 мільярды дэфіцыту бюджэту змяншаць узяліся за кошт людзей. Выганяць на працу беспрацоўных, спаганяць больш штрафаў з асобаў, якія не плацяць падаткаў на радзіме. Ва ўсіх раёнах Менску пройдуць пазапланавыя адпрацоўванні. Паводле вынікаў рэйдаў будуць унесеныя прапановы для ўдасканалення заканадаўства. У Менску гэтая катэгорыя будзе адпрацаваная на 100%. Працаваць мусяць усе, хто карыстаецца сацыяльнымі выгодамі, што дае дзяржава. Не ўсе карыстаюцца тымі выгодамі. Скандавалі людзі 8 гадоў таму падчас пратэстаў супраць дэкрэту аб папярэджанні сацыяльнага ўтрыманства. Дзяржава павысіла до 200 базовых велічынь штрафы для неплацельнікаў збору за так званае дармаедства. Абавязалі ж перадусім грамадзян, якія працуюць менш, чым 183 дні ў годзе і не маюць іншых даходаў. Праз год пачаліся рэйды пошуку такіх асоб. Колькасць штрафаў вырасла. Блогер Александр Кабанов удзельнічаў у пратэстах у Берасці. Цяпер атрымаў з Беларусі информацию. Сейчас идет такая массовая рассылка писем с райисполкомов непосредственно, то есть тем людям они проверяют списки, кто где работает, кто где нет. Если не находят людей, что они где-то есть доказательства того, что они трудоустроены, то приходят письма в почтовые ящики. Рэжым паабяцаў разабрацца таксама з беларусамі, што працуюць за мяжой. Здавалася бы, для іх ужо павысілі тарыфы на камунальныя паслугі. Што далей? Если люди начнут платить и будет видно, что поступления идут, значит, это можно будет потихонечку задирать. Вот. А второй шаг, который может быть вполне возможно, это то, что те люди, которые выезжают работать за границу и потом приезжают все-таки назад в Беларусь, им понятно, что могут повысить, сделать платные медицинские услуги, а могут залезть вообще в карман через налоговую и сказать, а что вы там заработали. Ва ўмовах эканамічнага крызісу дзяржава мае не караць, а вітаць людзей, якія зарабляюць грошы за мяжой і выдаткоўваюць у Беларусі, заўважыў палітолог Павел Усаў. Эканамічны ціск ва ўмовах глыбокага сістэмнага і палітычнага крызісу ён вельмі небяспечны. Тое, што Лукашенко зрабіў у 15, 16, 17 годзе і стала адным з фактараў не толькі бунту дармаедаў, а таксама і той рэвалюцыі 20-го году, відавочна, што і адміністрацыя дыктатара, ён сам вельмі хутка забыўся пра тое, што здарылася ў 20-м годзе. Не забываюцца, аднак, дыскрымінаваць былых палітвязняў. Цяпер іх не прымаюць на працу і не выпускаюць за межы Беларусі. Лічыць, што так і трэба. То вось не толькі не уладкоўваць іх на працу, але яшчэ і дадаткова выцягваць грошы, даведацца, якім коштам яны жывуць. Канечне, гэта дадатковы ціск, но ў параўнанні з
колькасцю насельніцтва Менска, так колькасць палітвязняў гэта кропля ў моры, так, а удар будзе па усяму насельніцтву, а Менск асабліва не талеруе і не падтрымлівае Лукашенка. Пацерпяць таксама залежныя ад алкаголю і наркотыкаў. Міністэрства ўнутраных справаў паставіла іх перад выбарам. Ці працаўладкаванне, ці лячэбна-працоўны прафілакторый. Да 2 гадоў за кратамі і прымусовая праца за 30 рублёў на месяц. Юлія Цяльпук, Белсат. Былы журналіст радыё «Свабода», палітвязень Ігар Карней у няволі схуднеў на 15 кілаграмаў. Паводле «Свабоды» ён утрымліваўся ў шклоўскай калоніі, затым яго перавялі ў магілёўскае СІЗА, а таксама на некалькі дзён атапавалі ў СІЗА КДБ ў Менску. Сёння ў магілёўскім абласным судзе разглядалі апеляцыю Ігара. Спачатку Карнея судзілі на 3 гады зняволення, але летась у снежні тэрмін павялічылі яшчэ на 10 месяцаў за нібыта непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Тым часам прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Вольга Зазулінская заклікала міжнародную супольнасць звярнуць увагу на крытычны стан жанчын у лукашэнкаўскіх турмах. Цытата: «Гэта не пакаранне, гэта катаванне і павольнае знішчэнне». Яна падкрэсліла, што зняволеныя Вікторыя Кульша, Алена Гнаук і Вольга Майорова ў небяспецы. Вікторыя Кульша перажыла 2 спробы суіцыду і 3 галадоўкі. Пакутая ад хваробы нырак і без тэрміновай медычнай дапамогі можа не выжыць. Алена Гнаук не пагадзілася пісаць прашэнне аб памілаванні. Яна зазнае катаванне і цярпіць ад цяжкіх крывацёкаў. Вольга Майорова рызыкуе цалкам аслепнуць, але ёй адмаўляюць у лячэнні. Інфармацыя пра гэтых жанчын стала вядомая дзякуючы палітвязням, якія выйшлі на волю. І ў працяг тэмы. Дамагчыся вызвалення беларускіх палітвязняў. З такім зваротам да Дональда Трампа ды еўрапейскіх лідараў выступілі лаўрэаты Нобелеўскай прэміі. Адкрыты ліст падпісала 31 асоба, сярод якіх беларуская пісьменніца Святлана Алексіевіч, украінская праваабаронца Александра Матвійчук і сузаснавальнік «Новай газеты» Дмітрый Муратаў. І да іншых тэмаў. З візітам у Менску фактычны кіраўнік большай часткі Лівіі фельдмаршал Халіфа Хафтар. На сустрэчы, дзе лівійскі госць заявіў пра жаданне стратэгічна супрацоўнічаць з Беларусю, прысутнічалі і сілавікі Лукашэнкі, міністр абароны і кіраўнік КДБ. Пра якую супрацу можа ісці гаворка, Уладзіслаў Корсак. Былы паплечнік, а потым вораг Муамара Кадафі. У Менск на асабістым самалёце Лукашэнкі прыляцеў Халіфа Хафтар, фельдмаршал, камандуючы лівійскай нацыянальнай арміяй. Много о вас читал, много слышал. На адкрытай частцы сустрэчы з фельдмаршалам размаўляюць чамусьці пра эканамічную і гуманітарную супрацу. Прысутнічаюць на ёй, аднак, кіраўнік КДБ і міністр абароны Беларусі. З Хафтарам прыбыў таксама шэраг высокіх лівійскіх вайсковых дзеячаў. И желание у нас очень большое создать стратегическое сотрудничество между нами. Найперш звязано в площине безпеки, в площине військових узброєнняў. І зразумела, што рэжым Хафтара зараз кантралюе большую частку Лівіі, таксама у іх пад кантролем ёсць радовішчы газа, іншыя карысныя выкапні, якія могуць таксама быць цікавыя афіцыйнаму Менску. Свае інтарэсы ў Лівіі мае і галоўны саюзнік Лукашэнкі Расія. На кантраляваную Хафтарам тэрыторыю пераводзяцца расійскія войскі з вайсковых базаў у Сірыі пасля таго, як там абрынуўся рэжым Башара Аль-Асада. Генерал Хафтар – гэта выпускнік былой Фрунзенскай акадэміі яшчэ в Советском Союзе. І таму цалкам натуральна, што яны маюць з імі справу. Таксама яго падтрымлівае збройна Расійская Федэрацыя. В его складзе его арміі воевала групоўка Вагнер. Я думаю, што зараз іншыя ЧВК таксама бяруць удзел в его падтрымке з боку Расіі. Халіфа Хафтар рэпрэзентуе лівійскую нацыянальную армію, падтрымлівае ўрад нацыянальнай стабільнасці і фактычна кантралюе бальшыню тэрыторыі Лівіі. Акрамя Расіі, Хафтар узаемадзейнічае з Егіптам, Аб'яднанымі арабскімі эміратамі і Францыяй. Гэтыя краіны лічаць халіфу здольным супрацьстаяць ісламісцкім групоўкам у Лівіі. Цяпер гэтыя
групоўкі не такія моцныя. Скажем так, для Хафтара тое, што ён процістаіць ім, гэта хутчэй такі наратыў, які мае экспартны варыянт, што, маўляў, я вось ваюю супраць ісламістаў, падтрымлівайце мяне ўсе. Аналагічна тое, што было з рэжымам Асада ў Сірыі. Непадкантрольны ж Хафтару ўрад нацыянальнага адзінства ў Трыполі падтрымліваюць ААН, Турцыя і Катар. Фактычнае двоеўладдзе прыводзіць да перыядычных узброеных сутыкненняў. Тыя цэнтры сілы, якія існуюць, яны раздзелены ўнутры паміж сабой, там даволі высокі ўзровень карупцыі, і гэта ўсё не спрыяе аб'яднанню краіны. Да чаго імкнуцца, уласна кажучы, у тым ліку і еўрапейскія краіны, увогуле краіны захаду, канешне, гэта і ў інтарэсах лібійцаў. Паводле справаздачаў ААН і праваабаронцаў, ува ўсёй Лівіі, незалежна ад зоны ўплыву таго ці іншага ўраду, назіраюцца масавыя парушэнні правоў чалавека, уключна з выкраданнем, адвольнымі арыштамі і знікненнем людзей. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Зрабіць штосьці выбітнае да дня роднай мовы. Беларуская актывістка і журналістка Марыя Грыц запусціла акцыю пад назвою «Bezos Give Me My Book», каб кампанія Amazon Kindle Direct Publishing дадала ў сябе для выкарыстання беларускую мову. Гэта адкрые ўсім ахвочым магчымасць друкаваць кнігі, коміксы, даследаванні і нават размалёўкі на роднай мове без абмежаванняў і ў любым накладзе. На Амазоне, на Kindle ёсць пэўныя канструктары, з дапамогай якіх ты можаш, там, напрыклад, альбо в канве намаляваную сваю вокладку, альбо менавіта ўжо з прапанаваных варыянтаў выбраць. Ёсць таксама пэўны канструктар, як ты можаш там змясціць свой тэкст, штосьці кшталту вось этой самай вёрсткі. Таму адзін чалавек, які можа задацца мэтай, усё ж такі па выніку атрымае сваю кнігу. Каб далучыцца да гэтай акцыі, Марыя прапаноўвае падпісаць адпаведную петыцыю на інтэрнэт-старонцы Change.org. Таксама варта зрабіць фотаздымак сваёй улюбёнай беларускай кнігі і выкласці допіс у сацыяльныя сеткі. Несумненна паспрыяе распаўсюду інфармацыі і так званыя перадачы эстафеты сваім сябрам, якіх трэба пазначыць і папрасіць адказаць на пытанне, якія беларускія кнігі вас натхняюць. Міжнародны дзень роднай мовы адзначаецца 21 лютага. Найгучнейшы трансфер у футбольным чэмпіянаце Польшчы. Клубную перапіску змяняе 25гадовы беларускі форвард Ілля Шкурын. Пра новы паварот у кар'еры сапраўды народнага беларускага футбаліста распавядзе Александр Баразенко. Ілля Шкурын зробіцца гульцом найбольш тытулаванага клубу Польшчы варшаўскай легіі. Пра трансфер беларускага форварда, кантракт якога належыць клубу «Сталь Мелец», паведамляе польскі партал Метчыкі.пл. Плануецца, што ўжо заўтра Ілля пройдзе медычны агляд ды падпіша з легіяй кантракт да канца 2027 года. Ключавым быў пошук гульца, які ёсць добрым бамбардзірам, мае адпаведны ўзрост для таго, каб потым мець перспектывы даражэйшага продажу. І ў выпадку Шкурына меў значэнне і ягоны досвед у польскім футболе. Выхаванец віцебскага футболу Ілля Шкурын гучна заявіў пра сябе ў 2019 годзе, калі ў складзе менскага энергетыка БДУ стаўся найлепшым бамбардзірам чэмпіянату Беларусі. Наступным крокам для маладога нападніка быў пераход у 2020-м у расійскі ЦСКА. Ужо выступаючы ў складзе армейцаў, Шкурын падтрымаў беларускі народ у паслявыбарчых пратэстах 2020 года. Спартовец заявіў, што адмаўляецца выступаць за зборную Беларусі, пакуль краіною кіруе Александр Лукашенко. Праз тыдзень пасля так званых выбараў Ілля забіў дэбютны гол за ЦСКА. Фан-сектар москвічоў сустрэў поспех беларуса гучным воклічам «Жыве Беларусь». Аднак пасля паспяховага старту замацавацца ў складзе расійскага гранду Шкурыну не ўдалося. Далей былі арэнды ў кіеўскім «Дынама», польскім «Ракаве» і ізраільскім «Макабі». Забиває на 74-й хвилині зустрічі Ілля Шкурин. У ліпені 2023-го Шкурин далучыўся да клубу «Сталь» з польскага гораду Мелец, дзе ў першы ж сезон 16 брамкамі зрабіўся галоўным бамбардзірам каманды і другім снайперам усёй польскай экстраклясы. Він в полу карним
Шкурин! 1-2. Гэты сезон складаецца для Іллі не так лёгка. У 20 матчах на рахунку беларуса 5 галоў і 2 галявыя перадачы. Цяпер жа паправіць статыстыку 25-гадовы Шкурин мае шанец у больш статуснай легіі. Ён форвард добрага ўзроўню, адзін з найлепшых у нашым чэмпіянаце, што даказаў у мінулым сезоне, калі да апошняга змагаўся за карону найлепшага бамбардзіра. Ён тут добра вядомы, але ад яго чакаюць выхаду на новы ўзровень. Шкурин вядомы ў Польшчы сваёй гульнёй і сваёй пазіцыяй па-за футбольным полем. Jakie ma poglądy. За пераход беларускага форварда Легія, як сцвярджаецца, заплаціць каля 1,5 мільёна еўраў. Трансфер беларуса будзе трэцім з найдаражэйшых пераходаў унутры польскай лігі. Новая каманда Шкурына ідзе цяпер 4-ю ў чэмпіянаце Польшы і працягвае барацьбу ў лізе канферэнцыяў УЕФА. Што праўда, заявіць беларуса ў гэты Еўракубак Легія ўжо не зможа. Александр Баразенко, Белсат. Спадарства яшчэ больш навінаў у нашым тэлеграме. Наведаць яго можна праз згенераваную спасылку. Дзеля гэтага наведзіце камеру тэлефона на QR-код у верхнім левым куце экрана. Чытайце артыкулы на нашым сайце belsat.eu. Агляд найцікавейшых публікацыяў у вашай увазе ўжо зараз. Прадстаўнікі ЗША і Расіі сустрэліся ў Саудаўскай Аравіі. Галоўная тэма – будучыня Украіны і рэгіянальная бяспека. Ці вызначыць Вашынгтон і Масква лёс Беларусі, разбіраліся нашыя калегі з сайту belsat.eu. Беларусь, якая была пляцоўкай для расійскага ўварвання, застаецца па-за перамоўным працэсам. Неафіцыйны Менск, ні дэмакратычныя сілы не ўдзельнічаюць у перамовах. Як вынікае з заяваў амерыканскіх чыноўнікаў, у перамовах будуць толькі 3 бакі – Украіна, Расія і ЗША. Ці можа гэта быць першым крокам да падзелу сфераў уплыву? Якую пазіцыю зойме Захад? І ці ёсць у Беларусі шанец аднавіць свой суверэнітэт? Адказы на гэтае пытанне вы знойдзеце ў артыкуле на сайце belsat.eu. Вашынгтон адыходзіць ад палітыку ціску на рэжым Лукашэнкі і пераходзіць да актыўнай дыпламатыі. Паводле Нью-Йорк Таймс абмяркоўваецца вялікая ўгода – вызваленне палітвязняў у абмен на частковае зняцце санкцыяў. Пра гэта чытайце на belsat.eu. Кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валер Кавалеўскі адзначае, што сітуацыя складаная. Ключавую ролю граюць не толькі ЗША, але і еўразвяз, асабліва Літва. І без згоды аб'яднанай Еўропы зняцце санкцыяў можа не адбыцца. Ці адкрывае гэта шанец на змены ў Беларусі? Разбіраліся журналісты нашага сайту belsat.eu. Александр Лукашенко нечакана загаварыў пра, цытата, жорсткае падтрыманне прыватнага бізнесу, спаслаўшыся на цяжкі стан краіны. Belsat.eu змяшчае меркаванне на гэты конт прадпрымальніка і вядоўцы нашага каналу Александра Кныровіча. Эканоміка запавольваецца, гандлёвы дэфіцыт расце. Улады губляюць кантроль над фінансамі. Бізнесу прапаноўваюць нібыта роўныя правы з дзяржпрадпрыемствамі. Але хто паверыць у такую лібералізацыю? Я чуў гэтыя абяцанні, калі мяне саджалі ў турму, нагадвае Кныровіч. Ці варта чакаць рэальнай дапамогі прадпрымальнікам? Разбіраемся на belsat.eu. Вечар у Варшаве каля цяжкавіка 2 чаргі. У адной мясцовыя жыхары, у другой беларусы і украінцы, якія прыйшлі па харчы на запрашэнне беларускага прапаведніка і былога палітвязня Сергія Мельянца. Журналісты нашага парталу пагутарылі з Сергіем пра ініцыятыву. Сергій ведае, што значыць жыць у нястачы. Пасля вымушанага ад'езду з Беларусі ягоная сям'я таксама шукала дапамогі. Цяпер ён падтрымлівае іншых. Былых палітвязняў, шматдзетныя сем'і, пажылых і хворых. За 3 тыдні па ежу звярнуліся больш за 110 чалавек. Але гэта толькі пачатак. Ці зможа ён працягваць ініцыятыву без транспарту, валанцёраў і юрыдычнай дапамогі? Чытайце на belsat.eu. У мяне на гэтым уся інфармацыя, але наперадзе Белсат Зум. Мой калега Віталь Бабін сярод іншага абмеркаваў з блогерам Александром Кабанавым планы Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі заняцца пошукам дармаедаў. Не прапусціце.